Вітаю, шаноўнае гаспадарства, вы на канале Радыё Рацыя. Наперадзе нас чакае шмат чаго цікавага, ну а пра тое, што адбываецца зараз у Беларусі ў свеце, мы сёння паразмаўляем з палітычным аналітыкам, спадаром Ігарам Тышкевічам. Вітаю вас, спадарыга, рады бачыць. Ну, добрый день. Рация. Ну што ж, апошнім часам мы шмат чуем, што Расія будзе актыўна спрабаваць уцягнуць Лукашэнку ў вайну. Пра гэта некалькі разоў казаў і спадар Зяленскі. Пра тое, што рыхтуецца Беларусь да вайны, пра гэта сказаў экс-кіраўнік МЗС Украіны Кулеба. Што адбываецца? Ну, станам на сёння я б гэта звязаў з агульнымі палітычнымі працэсамі ў рэгіёне. Так, для Расійскай Федэрацыі важна утрымаць Беларусь у сваёй зоне ўплыву. Тут не столькі пытанне ўцягвання вайну скажем так, на поўніцу, колькі зрабіць немагчымым любы дрейф афіцыйнага Менску. Гэта можа быць як удзел у баявых дзеяннях не абавязкова з тэрыторыі Беларусі, так і проста банальна правакацыя на беларускай мяжы. Зноў-такі зважаючы на амерыканскі перамоўны трэк, на то, што пачынаецца польскі перамоўны трэк, пачнецца літоўскі. А з другого боку, гэта пэўнае падвышэнне ставак з боку Украіны, дзе украінскі бок таксама у такі спосаб, можна сказаць, рыхтуе глебу для магчымых кантактаў з афіцыйным Менскам, але умоўна кажучы, з моцных пазіцый. Слухайце, таксама вось навіна з'явілася, што на сумесных навучаннях палякі і французы будуць адпрацоўваць выкарыстанне ядравай зброі па цэлях у Беларусі і Расіі. Ці варта вось да гэтай падзеі ставіцца сур'ёзна і дзеля чаго гэта робіцца? Ну, гэта цалкам нармальна, калі можна так сказаць, калі можна гэта назваць нармальным працэс, таму што в умовах, калі афіцыйны Менск кажа, што ў нас ёсць ядерная зброя, што мы яе так ці інакш будзем прымяняць, прычым нацякаючы на краіны, па якіх будзе прымяць, цалкам лагічна, што гэта краіны мусяць прадумаць сістэму, ну, скажем так, рэагавання або супрадзеяння. Гэта першае. Другое, гэта агульнае супрацьстаянне еўрапейскіх краінаў з Расійскай Федэрацыі. Тут трэба ўзгадаць, што у канцэпцыі ядзернага стрымлівання ёсць адзін такі пункт, гэта так званы дэманстратыўны удар. Далёка хадзіць не трэба. Давайте, я вельмі раю паглядзець гледачам вашага канала нават фільмы пра карыбскі крызіс. Вось, што абмяркоўвалася ў Кеннеді, што, умоўна кажучы, калі мы знішчаем ракеты на Кубе, што зробяць Саветы? Саветы хутчэй ударыць не па Штатах, па Нямецчыне. Ці будзе далей? І фактычна, каб не дапускаць вялікай ядзернай вайны, гэта першы такі удар, гэта удар па саюзніку. І з пункту гледжання якраз такі бяспекі ці небяспекі для Рэспублікі Беларусь ад пачатку я казаў, што якраз такі ядзерная зброя ў Беларусі, калі яна чужая, не свая, гэта каласальны фактар небяспекі. Таму што такім чынам фактычна Лукашенко падстаўляе Рэспубліку Беларусь у выглядзе той пляцоўкі, па якой, крэй Божы, у выпадку нейкіх праблем будзе нанесены дэманстратыўны удар. Не па Расіі, па Беларусі. Пры гэтым сама Рэспубліка Беларусь механізму абароны або механізму атакі не мець, таму што калі ты маеш абмежаваную колькасць тых жа самых зарядаў, і калі ты не маеш доступа або магчымасці кіраваць імі, ты не суб'ектен, ты проста тэрыторыя, на якой дэманструюць. Адпаведна, Расійская Федэрацыя, размясціўшы ядерную зброю на тэрыторыі Беларусі, натуральна, што там тым самым, дарэчы, яна утрымала, яшчэ больш прывязала Беларусь да сябе, менавіта Александр Лукашенко і Владимир Путин сваёй палітыкай зрабілі так, што з'явілася рэальная небяспека для кожнага грамадзяніна Рэспублікі Беларусь. Што б яны пры гэтым не казалі пасля гэтага, альбо як бы Лукашенко не казаў, што у нас зараз ёсць там ракета ці нас будуць баяцца. Не баяцца. Гэта азначае, што ў пераліку цэляў, якія трэба парадзіць, ёсць цэлі на выпадак паўнамаштабнай вайны ядзернай, ёсць цэлі для дэманстратыўнага удара, першага дэманстратыўнага удара. І Рэспубліка Беларусь з некага там 100-га месца, яна паднялась на першае. Спадар Ігар, а вось словы прэзідэнта Францыі Макрона «прачынайцеся», якія ён сказаў да еўрапейцаў. Ён таксама сказаў, нельга недаацэньваць гэты ўнікальны момант, калі прэзідэнт ЗША, прэзідэнт Расіі, прэзідэнт Кітая гэта адназначна праціўнікі еўрапейцаў. Што гэта значыць? Мы маем зараз змену сусветнага парадку. Глобальную змену.
Гэта азначае, што старыя механізмы, старыя нормы яны не тое, што не працуюць, яны не працавалі даўно. Але зараз ключавыя гульцы, я маю на ўвазе геапалітычныя гульцы, яны вызнаюць, што спадзявацца на іх марны лёс не выпадае. І адпаведна мы маем крызіс у НАТО, мы маем рух еўрапейскіх краін па стварэнню сваёй уласнай сістэмы бяспекі. И потому что те же самые французы называют автономизацией европейской политики. Это формование уласного геополитичных трека. Чему так? Вельми просто тлумачение. Я думаю, шмат чулі, бачили глядачи про разважанні про G2, двухполярный свет и так далее. Еще там 6-7 год тому Москва хотела быть третьим полюсом, то есть сказали про трехполярный. Але что такое двухполярный свет сегодня? Это означает, что есть формуюцца два цэнтры сілы Вашингтон і Пекін. Для Вашингтона адпаведна ключавым пытаннем канкурэнцыі з Пекінам ключавой праблемай ёсць канкурэнцыя з Пекінам. Адпаведна у пытаннях расійскай федэрацыі і адносінаў Трампа з Пуцінам гэта не толькі і не столькі асабіста нейкія перакананні альбо там любоў да Владимира Владимировича Путина. Ось гэта іншае, гэта старая американская концепция, что у трехкутнику конкуренции Москва, Вашингтон, Пекин нельзя допускать, как Москва и Пекин были на одном боку. Потому что давайте узгадаем, что подчас холодной войны Злученыя Штаты Америки активно супрацоўнічалі с коммунистичным Пекином. Каб не адбылось гэтай спайкі. Што мы маем зараз? Ключевая проблема, калі раней была Москва, зараз ключевая проблема Пекин. І адпаведна для ЗША выгадна пасля замарозкі войны расійска-украінскай войны выйсці на фармат, пры якім яны будуць супрацоўнічаць з Расійскай Федэрацыяй і не будуць дазваляць Кітаю паставіць пераўтворыць расійскую эканоміку ў сыравінны прыдатак кітайскай. Ну што ж, паважаны гледачы, калі ласка, ставце падабайкі, падпісвайцеся на канал, калі вы яшчэ не падпісаны, для вас гэта бяспечна. І таксама параю падпісацца на YouTube і тэлеграм-каналы спадара Ігора Тышкевіча, якія называюцца Ігор Тышкевіч. Там шмат цікавай аналітычнай інфармацыі. Спадар Ігор, вось Лукашенко недавно ў інтэрв'ю прапагандзе расійскай загаварыў пра рэформу кіравання дзяржавай. І наколькі стала зразумела з яго словаў, ён хоча вярнуцца да савецкай мадэлі. Хаця зараз, мне падаецца, там такая самая падобная мадэль. Але ж толькі адна партыя і яна прымае ўсе рашэнні. Вось гэта мара Лукашэнкі. А дзеля чаго гэта было сказана? І ці не звязана гэта з тым, што бяспека, то бок калі з ім нешта стане, то вораг і змагары не змогуць захапіць уладу, а будуць як бы вось партыя Беларусі, кампартыя, ці як назавуць яе па-іншаму, будзе кіраваць краінай і надалей. Ну, Лукашенко разумее, што і фактычна калі браць сістэму, якая была створана у выніку рэферэндума 22 года, ну і дагэтуль, гэта фактычна сістэма пад транзіт улады. Пры гэтым, на жаль, мала хто спрабуе параўнаць яе з сістэмамі, якія існуюць у іншых краінах. На жаль, скажем так, у тым ліку для беларускай аналітычнай супольнасці. І тут я бачу, ад пачатку гэта было бачна яшчэ з 19 года, калі было яшчэ раз з 19 года, не 20, з 19 года, калі былі першыя прапановы па канстытуцыі і па ўзмацненню беларускага народнага сходу, гэта спроба адбудаваць нешта кшталту, гэта не казахская мадэль, гэта спроба паўтарыць іранскую мадэль. Таму што дзе ёсць з аднаго боку магчымасць пэўным чынам зарабіць палёгку альбо увесці нейкую сістэму нават канкурэнцыі каля палітычнай на нізавым узроўні, то бишь на ўзроўні парламенту, там ураду. І ёсць стратэгічныя або ідэалагічныя рамкі, якія задаюцца звонку іншым органам. Вот давайте паглядзім Іран. Ёсць рада экспертаў, якая абірае верхоўнага кіраўніка. Пры гэтым рада экспертаў тэарэтычна она можа верхоўнага кіраўніка перабраць, можа адмяніць яго нарачэнне. Всебеларускі народны сход, прэзідыум Всебеларускага народнага схода, старшыня прэзідыума. Пры гэтым, вот, калі параўноўваць, допустим, калі кажа, што ён хацеў зрабіць як Казахстане, не. Казахстане гэты сход казахскага народу ён не быў унесены ў канстытуцыю у такой ступені. Яшчэ раз, гэта іранская мадэль. Наступнае пытанне зачышчэнне палітычнага поля і размовы 2-3 гадовай даўніны пра развіццё партыйнае будаўніцтва. Гэта таксама было не пад адну партыю. Яшчэ раз, в Іране на ўзроўні парламента некалькі палітычных груп, некалькі партый, якія канкуруюць між сабою актыўна і так далей.
Пры гэтым ёсць, калі мы в Іране берем корпус вартавых ісламскай рэвалюцыі з іх дадатковымі сістэмамі з парамілітарамі кшталту басіджы, якія быццам бы і частка корпуса вартавых, але быццам бы аўтаномныя. Вось, калі ласка, в Беларусі, ну, убога, смешна, але спробы стварыць там нейкія парамілітарныя групы, народнае апалчэнне. Ну так, гэта выглядае анекдатычна, таму што не на тое ставяць. То, што называецца, паглядзелі карцінку, але не зразумелі, як гэта працуе. Вот. Той же самы Губопік таксама паглядзелі карцінку, не зразумелі, як гэта працуе. Ну, і фактычна тое, што ў Беларусі адбывалася, гэта ў межах дэградацыі палітычнай сістэмы беларускай, яна рэальна дэградуе, таму што ў аўтакратыі рана ці позна кар'еру робяць не самастойныя і здольныя, а тупаватыя, але лаяльныя. Праблема Беларусі, што вот такая сістэма тупаватых лаяльных выканальных на сярэднім узроўні, яна можа працаваць таксама ў спакойны час. Калі ёсць нейкі зварот на самы верх, самы гары адпускаецца дакладны алгарытм, што, моўна кажучы, хочаш штось напісаць, возьмі, дурань, асадку, возьмі паперку, на якой пісаць, пісаць трэба вось так і ніяк іначай. Тады гэта все выконваецца, все цудоўна. А калі трэба прымаць рашэнне, калі вот такі колькасць такіх зваротаў яна перавышае пэўны ліміт, наверсе ўжо адбываецца банальная перагрузка, нават калі там сядзе геній. Спроба дэлегаваць на ніз, а ўнізе вось без алгарытмаў прапісанага неяк не атрымліваецца, альбо атрымліваецца ўбога. І вось гэта праблема беларускай сістэмы ўлады. І нават той же самы Лукашенко, звярніце ўвагу, ён амаль кожны, скажем так, кожны тыдзень гаворыць пра кадры. Транзіт улады ён наспеў. Яшчэ раз, я не адмаўляюся ад сваіх словаў, які сказаў 8 жніўня 20 года, за дзень да галасавання. Тады я сказаў, што ад тэрміну яго вот з 20 по 25 я назвал гэта яго апошні поўны электаральны цыкл, гэта значыць ад выбару да выбару. І прагназаваў, што калі ён паспрабуе абрацца ў 25, не можа абрацца, але дасядзець ім будзе ўкрай цяжка. Так, вайна расійская супраць Украіны, яна дадала яму, ну, моўна, 2 гады, але 2 гады гэта не 5. Тое ж самае змена канстытуцыі, все іншае, гэта пра гэта сведчыць. Але пытанне ў іншым, што пайсці проста так на транзіт в умовах непэўнасці, ему страшна. Вы недавно зрабілі аналіз сцэнарыў для Беларусі на 26 год. Я нагадаю нашым гледачам, калі хто хоча паглядзець на канале гаспадара Ігара на Патрыоне, можна зайсці там троху занаціць і паглядзець поўны разбор. А я б зараз хацеў запытаць караценька вось асноўныя сцэнары для Беларусі на гэты год. Вось на вашу думку. Вось яна ў поўным выглядзе, гэта фактычна, ну, ты, хто вывучаў хаця б аснову праграмавання ў школе, яны пазнаюць такая штука, як блок-схема. На гэтай жа базе я рабіў прагноз на 25 год, дзе спрагназаваў, што напрыканцы года будзе развівацца амерыканскі трэк і будуць выпушчаны знакавыя палітвязні. Вось, ну, мы мелі групу Бабарыка. Але той сцэнарый я назваў, вот там быў паміж двумя сцэнарыямі Беларусь застрагла, гэта паміж сцэнаром, умоўна кажа, проксі дзяржавы Расійскай Федэрацыі і піруэта на рабіцелях, таму што ну так склаліся падзеі, што збалансаваць уплыў Расійскай Федэрацыі не атрымалася. Што мы маем цяпер? Цяпер стартавыя пазіцыі выглядаюць наступным чынам. Гэта вот ізноў такі піруэта на арбіце РФ, умоўна кажа, то бишь цалкам проксі не сталі, але і аддаліцца не атрымалася. І адпаведна вілка сцэнару, то бишь ці працягваецца амерыканскі трэк, ён зараз ключавы. І другі, калі ён знікае, тады ключавы гэта ці ідуць перамовы з Злучаных Штатаў Амерыкі, Кітайскай Народнай Рэспублікі па падзелу света на 2 часткі. Калі ідуць, тады ці ёсць умоўны падзел свету на 2 часткі, ці калі Беларусь у БРИКС і калі ёсць беларуская палітыка на еўрапейскім накірунку, ну тады пераход хутчэй ад піруэту на арбіце РФ да кітайскага са знакам якасці, таму што пры такой умове Кітай падцягвае Беларусь пад сябе, а пры гэтым, улічваючы развіццё кітайскага трэку між еўрапейскімі краінамі, захоўваць і адносіны з еўрапейскімі краінамі. Калі беларускай палітыкі няма, Кітай спрабуе падцягнуць, ну тады Расія досыць моцна, і мы маем піруэт на арбіце РФ. Тое ж самае, калі Беларусь не вступае ў БРИКС, і у Расіі змяншаюцца даходы на магчымасць падтрымкі беларускай эканомікі альбо на адкрыццё рынкаў. Тое ж самае. Тое ж самае, калі няма падзелу свету, але ёсць трэк, асобныя перамоўныя трэкі
між Літоўскай рэспублікай, Беларусю і Польшай. Беларусю тады таксама перыяд. Ну і калі ёсць самастойная палітыка Еўрапейскага Саюза. Калі ў Расіі, на жаль, грошы ёсць, падзел свету, скажем так, не адбыўся до конца, ну тады ёсць вельмі жорсткі варыянт, адзін з самых жорсткіх, гэта проксі дзяржава Расійскай Федэрацыі з падрыхтоўкай транзіту, але па расійскім, назовем так, па расійскім алгарытме. І калі ёсць канфлікт між Злучанымі Штатамі Амерыкі і Кітайскай Народнай Рэспублікай, і КНР пераходзіць да рэальнай падтрымкі Расіі, дакладней не пераходзіць да рэальнай падтрымкі Расіі, і ў Расіі ёсць грошы, тады фактычна мы маем анексію Беларусі дэ-факта. Але калі ёсць амерыканскі трек, там крышку цікавей, таму што наступнае месца выбару гэта замарозка вайны в Украіне, ці яна ёсць ці няма. Адпаведна ад гэтага для Беларусі вельмі важная рэч гэта у якім фармаце, таму што калі замарозка адбываецца ў фармаце, які навязваюць Злучаныя Штаты Амерыкі, то гэта так званая Рада міру, якая будзе апекавацца часткова аднаўленнем Украіны. І гэта магчымасць Лукашэнкі пазбегнуць любой адказнасці, фактычна атрымаць доступ на украінскі рынок. Гэта малаверагодны сцэнарый, але ён для яго ёсць. Калі ж замарозка не по амерыканскаму треку, а трек фармуецца ўжо ўвосень супольна Злучаным Штатам Амерыкі, Кітаем і Еўрапейскім Саюзам, і ЗША не вступаюць у, скажем так, канфронтацыю з Кітайскай Народнай Рэспублікай, і пры гэтым Кітай актыўна ў Беларусі, тады мы пераходзім да фактычна планавання хуткага транзіту Беларусі пад іранскім сцэнаром. Гэта значыць, у межах Канстытуцыі, якая была прынятая, ну, быццам бы прынятая у 22 годзе. Ну і вось яшчэ раз, калі і Рада міру, і Штаты выходзяць пераможцам з геапалітычнай камбінацыі, тады маем сітуацыю, што фармат, вот, што называецца, наш сукін сын. Гэта то, што Александр Егорович спрабаваў сказаць у інтэрв'ю Russia Today. Ну, калі коротка, гэта так, і фактычна побачым, як ёсць, то бишь кожная кропка пераходу, тут тэоретычна можна, ідучы зверху, ацэньваць нават 50 на 50 вот, на кожным пераходзе, і ў выніку ты прыйдзеш да адсоткавага значэння такого прыблізнага верагоднасць кожнага са сцэнароў. Кожны са сцэнароў з аднаго боку ён вымагае пэўнай актыўнасці афіцыйнага Менску, таму што любая развілка гэта можна звальвацца альбо ў горшы для сябе сцэнарый, альбо ў лепшы. Ён вымагае і пэўнай актыўнасці ад апанентаў Лукашенка, таму што яшчэ раз на кожнай сцэнарнай развілкі ты бачыш, на якія рычагі, на якіх партнераў варта абапірацца зараз і з кім трэба працаваць. Таму што проста заставацца ў пазіцыі мы за ўсё хорошее супраць усяго плохого, мы за дэмакратію, і хай Лукашенко хтось з нас здыме, прашу прабачэння, але калі казаў, што сістэма Лукашэнкі тупаватая, гэта таксама тупаватая пазіцыя. Рацыя. Будучыня Беларусі шмат ад чаго залежыць і ад Расіі, і там таксама адбываюцца зараз цікавыя падзеі. Вось вы пра Расію згадалі, і там лідар КПРФ Зюганаў заявіў, што увосені ў Расіі можа адбыцца аналаг лютаўскай рэвалюцыі 17 года. Кіраўнік МЗС Польшчы Сікорскі сказаў, што Пуціна можа ліквідаваць яго ж асяроддзе, а перамовы спынення вайны будуць весціся ўжо пераемнікам. Спадар Ігор, у якім стане зараз знаходзіцца Расія, ці хістаецца улада под Путиным? Ну, под Путина пакуль што не. Праблема, ну, якраз таки Расійскай Федэрацыі і ацэнкі у тым, што Путін трансфармаваў сваю сістэму улады вот падчас апошніх выбараў. Ну, мы з калегамі спрачаемся, хто як, хто кажа пра фармаванне, скажем так, абсалютісткай з вузкім колам набліжаных, я называю гэта неоцарызмам. Таму што калі раней, вот станам нават на 22 год, у Расійскай Федэрацыі былі некалькі вялікіх групаў уплыву, ну, так званая башня Кремля, і Путін між імі быў арбітрам. Ён крышачку вышэй, але арбітр. Пасля выбараў апошніх ён перайначыў гэтую сістэму у іншы фармат, што вежы Кремля засталіся, але Путін стаў не арбітрам. Ён паспрабаваў перанесці сябе на царя, а вот кіраўнікоў гэтых вежаў ён увёў у бліжэйшае атачэнне.
І гэта фактычна сістэма цар і баяры. У чым адрозненне? Арбітр мусіць выслухаць абодва бакі канфлікту, пракамунікаваць з абодвума і знайсці альбо сярэдняе рашэнне, альбо патлумачыць, чаму гэта рашэнне на карысць кагосьці аднаго. І да арбітра апелююць, ад арбітра у тым ліку патрабуюць. Царю пішуць челабітныя. Гэта іншая мадэль. Другое. У фармаце канкурэнцыі башні Крымля так ці інакш была верагоднасць поўнага знішчэння якой-небудзь з гэтых вежаў. Ну, тыповейшы прыклад, гэта зачыстка з 19 по 21 год рэшткаў сям'і Ельцына, вот так званы. У тым ліку з пераследам. Што такое сістэма баяр? Вот бліжэйшае кола гэта так званыя неўбіваемыя. Гэта тых, каго забіць нельга. І яны застаюцца фармальна ці нефармальна з бліжэйшым колам, з якімі цар можа радзіцца. І адпаведна, гэта ў нечым спыняе сацыяльныя ліфты вот на верхнюю, скажем так, прыступку. Таму што стаць кіраўніком новай вежы Крымля альбо ўнутры вежы зрабіць кар'еру можна, а стаць баярынам не. Плюс другая рэч, што ў баяр ёсць баярскія дзеці. Баярскіх дзяцей біць можна, забіваць нельга. Баярскія дзеці таксама займаюць наступную прыступку. І гэта так, на пэўным этапе, вот на бліжэйшыя некалькі год гэта зацэментавала сістэму, калі толькі самі баяры не захочуць скінуць. Яшчэ раз. Але гэта пытанне саміх баяр. І ў такім выпадку самі ж баяры вымушаны будуць знайсці нейкую іншую фігуру, каго паставіць на царя. Вот. Але у агуле, калі па расійскай сістэме, гэта сістэма яна зацэментавалась, і яна дае, у прынцыпе, нейкі аналаг стабільнасці на 7-10 год. Пасля чаго вот якраз такі кадравыя змены знізу пачнуць паціскаць баярскіх дзяцей, і гэта ўжо разбалансаванне сістэмы. Але яно дае стабільнасць пры адной умове. Калі Расія выходзіць з украінскай вайны з нейкай карцінай перамогі, калі можна свайму насельніцтву сказаць, што мы перамаглі. І калі можна сказаць навонкі бліжэйшым партнерам, што мы перамаглі. Таму што калі Расія выходзіць без гэтай карціны перамогі, давайте узгадаем расійскую гісторыю. Цар, генсек, хто заўгодна, хто цярпеў геаўвайсковую альбо там геапалітычнае паражэнне, ён звычайна злетаў. Вельмі часта злетаюць з гэтага жыцця. Таму для Пуціна якраз такі пытанне выхаду на нейкі фармат, калі ёсць глыбокія кампрамісы з боку ЗША, з боку еўрапейскага сусветмена такія палітычныя, ён вельмі важны. Важны як з пункту гледжання захавання Расіі як умоўна такой неоімперіі, так і важны для захавання ўласнага жыцця альбо ўласнай пасады. Яшчэ раз, калі перамоўны трэк сканчыцца глыбокімі палітычнымі кампрамісамі, гэта сістэма працуе. Калі перамоўны трэк па расійска-украінскай вайне сканчваецца без гісторыі перамогі для Расіі, карцінкі перамогі, прашу прабачэння, не гісторыі, карціны перамогі, якую можна прадаць уласнаму насельніцтву, тады ёсць праблема. Ну што ж, дзякуй вялікі, спадар Ігар, за тое, што адказалі на ўсе пытанні. Добрага вам дня, паважаныя гледачы. Я нагадаю, што з намі сёння быў палітычны аналітык Ігар Тышкевіч. Стаўце падабайкі, падпісвайцеся на канал, калі для вас гэта бяспечна, і беражыце сябе.